Вёска Соміна Івацевіцкага района знаходзіцца амаль за паўсотні кіламетраў ад раённага цэнтра. Жыве тут менш за 400 жыхароў. Але ў гэтыя выхадныя ў вёсцы было шумна, весела і шматлюдна як ніколі. Упершыню тут адбыўся фэст «Сомінская уха». Яго арганізавалі выхадцы з вёскі. Тыя, хто тут нарадзіўся і правёў дзяцінства. Людзі розных прафесій, і прадпрымальнікі, і дзяржслужачыя. Галоўнымі ж ініцыятарамі свята сталі Валянцін Абрамчук і Сергей Капытич. Этот фест родился спонтанно. Буквально за неделю мы создали группу в Вайбере, собрали односельчан и организовали этот праздник. Я здесь родился. Когда еду сюда, еще только выезжая с Ивацевича, ощущаю уже то, что я еду домой. И правильно президент говорит, что мы должны приезжать на малую родину. Да, мы где-то работаем, зарабатываем деньги, но мы должны приезжать на малую родину, мы должны влаживаться в нее. У сярэдзіне ліпеня адзначаецца Дзень рыбака. А паколі возера Сомінскае адно з найбольш глыбокіх у Беларусі і багатае рыбай, тэмай фэста стала менавіта рыбалка. Адразу некалькі каманд змагаліся ў спаборніцтвах на лепшы улоў. Але галоўны конкурс – гэта прыгатаванне той самай Сомінскай ухі, у гонар якой і назвалі фэст. Пенсіянерка Валянціна Якімовіч, нягледзячы на ўзрост, заўзятая рыбачка і нават ракаў умее лавіць голымі рукамі. Адзначае, зварыць сапраўдную уху, а не проста рыбны суп, здолее не кожны. Жанчына вельмі рада, што ўсе свае ўменні можа прадэманстраваць на такім свяце ў роднай вёсцы, якая жыве і квітнее. Я организовала всю свою семью большую, но я имею в виду я, муж, сын, внучки, правнучки, дочка, зять. Все мы сегодня здесь. А почему? А потому что мы очень любим эту деревню, это озеро прекрасное. Я еще хочу выразить большую благодарность нашему государству, потому что если мы когда-то даже не думали мечтать о том, что здесь будет газ, здесь будет вода, здесь будут другие вот такие благоустройства, то теперь уже наша отдаленная деревня, она здесь газифицирована, уже люди получают природный газ. Вот. И вообще улицы у нас здесь все заасфальтированы, красивые такие, благоустроенные. Чаго толькі не было на фэсце. Яскравая канцэртная праграма ад мясцовых салістаў і калектываў, конкурс дзіцячых малюнкаў, кірмаш рамеснікаў, гульнявая пляцоўка. Шмат увагі прыцягнула і забаўляльна-пазнавальная праграма ад выратавальнікаў, а сапраўдны фурор выклікала ў жыхароў вёскі і гасцей фэста прыбыццё цэлай калоны байкераў і джыпераў. Усяго прыехала каля 3 дзясяткаў матацыклаў, джыпаў і квадрацыклаў. Байкеры правялі на фэсце дабрачынную акцыю па збору сродкаў на дапамогу хворай дзяўчынцы Софии Жагунь з Ляхавічаў. Я являюсь уроженцем также этой деревни, поэтому не попасть на этот праздник я не мог, и поэтому, как я являюсь еще байкером, я решил привлечь своих друзей и соратников, посетить нашу красивую деревню, показать им наше озеро, показать наше гостеприимство. Поэтому мы собрали сегодня не только байкеров Ивацевич, но и Барановичи, Пинск, Волковыск, Слоним, Береза, Белозерск. Ближайшие города. Все приехали посмотреть на нашу прекрасную деревню. Свята ў вёсцы працягвалася да позняга вечару. У праграме была яшчэ дэгустацыя ухі, узнагароджанне пераможцаў, дыскатэка і фейерверк. Арганізатары плануюць праводзіць фэст штогадова, таму будуць развіваць яго і рабіць больш маштабным. Мараць, каб Сомінская уха стала сапраўдным брэндам гэтай мясцовасці. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».